Стадыён у Віцебску прададзены на аўкцыёне амаль за 350 тысяч рублёў. Разам з будынкам Тира ён стаў самым дарагім аб'ектам, які ў верасні прадаў камітэт дзяржмаёмасці Віцебскага аблвыканкама. Спартыўная пляцоўка плошчай больш за 10 тысяч квадратных метраў была пабудавана яшчэ ў 1973 годзе і выкарыстоўвалася для заняткаў аматарскім футболам. Стадыён быў выстаўлены на электронныя таргі ўпершыню і адразу знайшоў новага ўладальніка. До 2017 года стадион находился в собственности предприятия «Витебск-Древ». Позже был передан детско-юношеской спортивной школе Олимпийского резерва «Комсомолец». 25 сентября стадион был выставлен комитетом на электронные торги в первый раз, без снижения цены продажи, и на него сразу нашелся покупатель. Новым собственником стал футбольный клуб из Витебска. В будущем, после реконструкции, здесь планируется создать физкультурно-спортивный комплекс для занятия футболом на профессиональном уровне. Усяго з пачатку года камітэт дзяржмаёмасці Віцебскага аблвыканкама правёў 101 выніковы аўкцыён. Дзяржаўны бюджэт папоўніўся на суму больш за 3 мільёны 300 тысяч рублёў. На кастрычнік прызначаны 80 аўкцыёнаў па продажы аб'ектаў, якія не выкарыстоўваюцца.